Што можа быць лепш за веснавое квеценне, напоўненае водарам прыгожых кветак. У такі перыяд свет пачынае напаўняцца мноствам асаблівых эмоцый, рамантычных думак і хвалюючых уражанняў. Але перыяд квецення хутка праходзіць, і нічога не застаецца, як зноў чакаць цэлы год, каб сустрэцца з гэтай дзіўнай прыгажосцю. Але бываюць выпадкі, калі расліна як быццам бы зноў адраджаецца і пачынае дорваць навакольных чараўніцтвам сваіх кветак. На яблыні ў квецені ў двары свайго дома не можа надзівіцца жыхарка вёскі Старое Сяло Брэсцкага района. Обычное дерево плодородило, каждый год давало плоды, а в этот раз, в этом году, что-то нас удивило. И я вышла с сыном и просто была шокирована тем, что эта яблоня в этот период времени расцвела. Поэтому как-то так для меня было это в диковинку. Паўторнае квеценне, лічаць спецыялісты, часцей за ўсё не бывае масавым. Прычына такога прыроднага дысбалансу – змена тэмпературы паветра. Дело в том, что такая сухая и очень теплая погода, которая была у нас в мае месяце, она редко случается. Что важно, что не только днем было жарко, но было и ночью высокие температуры. И поэтому это привело к тому, что очень многие растения впали, условно говоря, в такую летнюю спячку. И когда уже появилась необходимая влажность, они как бы вдогонку проснулись. Но вместо того, чтобы ждать следующего сезона, они зацвели в этом сезоне. Па народнай прыкмеце, такое незвычайнае квеценне прадвесціць цёплую і сонечную восень, і нам застаецца толькі на гэта спадзявацца. Уладзіслаў Шарэйка, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».